Гэта пара, з вами Евген Волошин. Сёння я хочу пагутарыць пра вельмі важную рэч. Расейцы рыхтуюць грамадскую думку ў Беларусі да масавай дэпартацыі беларусаў. Навошта гэта расейцам? Калі гэтыя дэпартацыі могуць пачацца і каго будуць дэпартаваць у першую чаргу, пра гэта я хочу пагутарыць у гэтым відэа. Сябры, магчыма, інфармацыю, якую я прыводжу, некаторыя ўспрымаюць, што это спроба атрымаць прагляды, вось гэтыя все скандалы, інтрыгі, расследаванні, хайп. Калі бы я не меў рацыі, не такія ўжо ў нас прагляды, каб пагражаць мне 25 гадамі пазбаўлення волі ў Беларусі і ўносіць мяне ў спісы у розшуку Расею і гэтак далей. Вярнуся да тэмы размовы. Днямі была гутарка з Зіноном Станіславовичем Пазняком, і ён даў такую параду, кажа: Волошин, ты павінен сістэматычна вывучаць расейскую прапаганду і прапаганду рэжыма Лукашэнкі для таго, каб разумець іхныя матывы і намеры. І я сеў за вось гэта сістэматычнае вывучэнне і жахнуўся таму, што рыхтуюць нашу грамадскую думку да масавых дэпартацый. На мінулых выходных у Мордары, у горадзе Уфа, праходзіў бізнес-форум, форумы рэгіёнаў Расіі і Беларусі. Так это называется. Беларусь, Башкортостан. І само по сабе это, ведаеце, такая ганебная рэч. Канешне, Башкортостан это такая паняволеная рэспубліка вельмі вялікая, там больш за 140 тысяч квадратных кіламетраў. І там ёсць бізнес-інтарэсы ў Беларусі, там будуецца завод Амкадор, у планах там будаўніцтва яшчэ аднаго завода. Прысутнічае вот гэты прэм'ер Башкортостана Назараў і прэм'ер вялікай еўрапейскай фармальна незалежнай дзяржавы Роман Галоўченко. Узроўні несупастаўныя, это трошкі ганебна. Маўляў, ведаеце сваё месца, вы таксама суб'ект Расіі. Праблема не ў гэтым. Праблема ў тым, што нечакана сказаў вось гэты Андрэй Назараў. Это тыповы маскаль, ён не башкорт. Чалец Едзінай Расіі. Журналісты раскапалі інфармацыю, што там у 80-х гадах, будучы юнаком, была крымінальная справа за групавое згвалтаванне. Зараз ён у фаворы, ён уваходзіць у палітычныя эліты пуцінскай Расіі. І вось што ён сказаў. Цитую: «В регионе, у Башкортостане, примут всех белорусов, готовых создавать здесь свои семьи. Места хватит всем, будем жить в мире и согласии». Кто по своей воле поедет в ваш Башкортостан, все-таки с больш-менш еўрапейскай краіны Беларусь, у Башкортостан? Это вар'ятамі трэба быць, толькі за доўгім рублём, як кажуць, на нейкі кароткі час, сем'і ствараць. Навошта это? Напішыце ў каментарах, хтосьці марыць паехаць у Башкортостан. Ёсць такія, што ў ЗША мараць, там некаторыя ў Польшу мараць, у Башкортостан? Не, Андрэй Назараў не спыняецца. Ён кажа, што на 143 тысячи квадратных километров Башкортостана проживает 4,1 миллиона человек. В то время как на 207 тысяч километров Беларуси, и он, дарэчы, кажа не Беларусь, а Беларусь, не дурань, проживает порядка 9,2 миллионов человек. Сябры, Назаров, ты, конечно, разумеешь, что на такую великую территорию, як Беларусь, это у нас вялікая дэмаграфічная праблема, я б сказаў, нават катастрофа, і лічба ўжо хутчэй за ўсё не 9,2 мільёна чалавек. І это быў бы проста дыпламатычны скандал. Таксама вось Роман Галоўченко прамаўчаў, нават не аджартаваўся, хоць, я думаю, вудзіла закусіў. Это прямо агучылі планы, што вось мы вас запрашаем, все, вось для вас тут готова месца, прыязджайце мільёнамі. Рыхтуюць грамадскую думку да дэпартацыі пад выглядам, што яны гасцінна запрашаюць. Навошта ім гэта трэба? Навошта расейцам гэты план з дэпартацыямі 2,5 мільёнаў беларусаў? Рэч у тым, што Пуцін ужо даўно планаваў напад на Украіну, каб Украіна была ў арбіце Расіі, а яны спрабуюць вырвацца. Таксама ён марыць вярнуць у лона Расіі краіны Балтыі, напасці на Польшу і там, прынамсі, адрэзаць
кавалак усходняй Польшы, маўляў, тут праваслаўныя жылі, там рускія людзі і так далей. У ягонай хворай галаве даўно спелі гэтыя наратывы, і ён прыступіў да рэалізацыі. І для гэтых планаў вельмі важна, каб належным чынам працаваў беларускі балкон. Это ж найважнейшы ўвогуле плацдарм у Трэцяй сусветнай вайне, з якога ты можаш на Украіну нападаць, што ўжо зрабілі, адрэзаць краіны Балтыі, так, Балтыя пад уплывам Расіі. Напасці на Польшу таксама з Беларусі, ну таксама, канешне, з Каралеўца і з Украіны, калі яны Украіну захопяць. Карацей, беларускі плацдарм вельмі важны, і каб там не піскнула ніводная мыш, каб не было ніякіх там антырасійскіх партызанскіх рухаў і гэтак далей. І вось тыя падзеі 20-го года, палітычны крызіс, яны задумваліся Расіяй для таго, каб вырваць Беларусь, адрэзаць усе сувязі з Захадам і узяць пад кантроль рэжым Лукашэнкі, каб абсалютна это быў такі марыянеткавы рэжым. Ну, маскалі вось у чым пралічыліся. Нечакана для іх. Сотні тысяч людзей выйшлі з нацыянальнымі сцягамі. Для Расіі это все чырвоная лінія. Это сігнал, што і Беларусь будзе паўставаць і адрывацца ад Расіі. Гэта ўспрынялі вось як канкрэтна перапалохаліся, што это вось прычына для радыкальных дзеянняў датычна Беларусі. І вось, калі ласка, вось Назараў агучвае план пра прыязджайце, калі ласка, 2,5 мільёна беларусаў. Ну, за каго вы нас трымаеце? Это абсалютна рыхтуецца да дэпартацыі з Беларусі. Чаму менавіта Башкартастан? Гэта вялікая рэспубліка, карэннае насельніцтва, башкорты, это мужны мусульманскі народ, які доўга супраціўляўся расійскай імперыі. Іхны нацыянальны герой — это Салават Юлаеў, ведаеце, ёсць такі хакейны клуб, это вядомы антырасійскі дзеяч, які там прыняў смерць у імя башкорскага народа. І вось у 2024 годзе у Башкартастане успыхнулі пратэсты. Іх жа таксама там перамешвалі з прадстаўнікамі іншых нацыянальнасцей за часамі расійскай імперыі і Савецкага Саюза, вынішчалі. Як і ў Беларусі, там фактычна немагчыма адправіць дзяцей там у школу, дзе было бы вывучэнне прадметаў на нацыянальнай мове. І сітуацыя пагаршаецца і пагаршаецца. І ў 2024 годзе асудзілі мясцовага актывіста, змагара Фаіля Алсанова, які заявіў, што Расія тут раскрадае наш Башкартастан, заселілі яго там прадстаўнікамі іншых народаў, якім да аднаго месца это Башкартастан, але мы будзем змагацца за нашу бацькаўшчыну, мы застанемся тут жыць. Асудзіў вайну ва Ўкраіне, яму за гэта уляпілі 4 гады, і вось ад 1 до 5 тысяч башкортаў выйшлі на пратэсты антырасійскія. Ну, это таксама чырвоная лінія для расейцаў, і відавочна, што іхны план. Башкорты сёння ў Башкартастане траціну насельніцтва складаюць. Ну, вот адправіць туды беларусаў, людзей іншай нацыянальнасці, іншай культуры, для таго, каб яшчэ больш замяшаць вось гэты этнічны склад насельніцтва, каб там жылі вось людзі, адэпты Мордара з кашай у галаве. Все проста. Такое бывала в гісторыі не раз, на жаль. І зараз я хачу маленькі зрабіць гістарычны экскурс, з якога стане зразумела, каго яны збіраюцца дэпартаваць у першую чаргу. Ну, дэпартаваць неугодныя народы — гэта такая завядзёнка Расіі. Усе вы, напэўна, ведаеце ў 20 стагоддзі пра дэпартацыі чэчэнцаў. Вось чаму менавіта чачэнцы першымі паўсталі супраць расейцаў яшчэ ў 90-х годах. Все вы ведаеце пра дэпартацыю за часамі Сталіна крымскіх татараў. Яны змаглі толькі вярнуцца на бацькаўшчыну, калі развальваўся Савецкі Саюз. І, канешне ж, добрыя адносіны з украінцамі, таму што украінцы іх добра прымалі, лічаць сваімі. Колькі гэтых крымскіх кавярняў у Киеве, і крымчакі па-украінску размаўляюць і на сваёй мове, і вельмі прыязна ставяцца да украінцаў. Неаднойчы высялялі і беларусаў. І вось нядаўна Пуцін у інтэрв'ю амерыканскаму журналісту тут расказваў пра часы Гароха, а я вам раскажу пра 17 стагоддзе. Было Вялікае княства Літоўскае,
у свой час одна з самых магутных дзяржаваў свету і цывілізаваных, так? Ядром Вялікага княства Літоўска, рускага і жамойцкага, такая дакладная назва, гэта былі беларускія тэрыторыі, якія поўным складам уваходзілі, і дакументазварот вёўся да пары да часу на старабеларускай мове. І Вялікае княства Літоўска, яно змагалася за гегемонію ва ўсходняй Еўропе якраз такі з маскоўцамі. А маскоўцы – это выхадцы з Залатой Арды. Вы ведаеце, што Масква была пад мангола-татарскім ярмом, яны нібыта пазбавіліся гэтага ярма, но насамрэч это такая была трансфармацыя. Яны ж паглядзіце, слухайце, яны называюць сябе рускімі. Паглядзіце на фізіяноміі Путина, Шойгу и Лаврова и скажите мне, ну это вот что, это славяне, это русские люди, ну даруйте, каля ласка, так? Нават навукоўцы расійскія, там профессор Пивоваров кажут, что это расейцы, это нашчадкі Золотой Орды. Значыцца, ну, Вялікае княства Літоўскае, на жаль, там ужо пасля 16 стагоддзя пачало прайграваць у барацьбе за гегемонію з Масквой, і ўжо справы былі кепскія, скажем так, у 17 стагоддзі. І была такая, магчыма, самая крывапралітная вайна ў гісторыі Беларусі. Крывавы потоп яна называецца. Яшчэ вы можаце такія ўзгадкі сустрэць. Невядомая вайна, такі тэрмін увёў Геннадзь Цагановіч. Вайна 1654-1667 года, калі маскоўцы знішчылі большую частку насельніцтва беларускіх земляў. Асабліва ў гарадах, там проста Полацк, Віцебск, там 90% насельніцтва пазбавіліся, Полацк і Віцебск. Жудасная сітуацыя, вось тады пачаўся ўвогуле наш адкат. Да гэтага ж людзі ў Беларусі жылі не горш, чым у Бельгіі і Нідерландах, а пасля гэтага здарылася падзенне. І вось менавіта пасля гэтых падзеяў змяніўся этнічны склад беларускіх гарадоў, іх засялілі амаль усе яўрэі, да якіх, дарэчы, на нашых землях ставіліся па-асабліваму, брацкі народ, можна сказаць. Дык вось, расейцы, канешне, вынішалі безбожна проста, это быў генацыд нашых людзей, а інтэлігентаў яны не забівалі. Там вот інтэлігенцыя, літаратары, навукоўцы, яны ўсіх дэпартавалі ў Маскву. І менавіта з гэтым звязана, што пад уплывам беларусаў там вось у Маскве яны, маскоўцы, перасталі окаць. Яны жокалі, а сталі акаць на беларускі манер. Вось такі вось пазітыўны эфект гэтых дэпартацыяў для Расіі. Ну, давайте больш блізкі гістарычны прыклад, так? 20 стагоддзе. Вы, напэўна, ведаеце, што Другая сусветная вайна пачалася на тэрыторыі Беларусі ўвогуле з першых дзён этой вайны, ўжо 1 верасня 1939 года, бамбілі Берасце, Гародню, Баранавічы. Вы ведаеце пра пакт Молатава-Ріббентропа, калі заходняя Беларусь выйшла са складу Польшчы і увайшла ў БССР. Ну, хто жыў на гэтых тэрыторыях? Ну, зразумела, людзі мелі польскія пашпарты, но это аж былі у такой дамінантнай большасці, канешне, беларусы, нашыя людзі. Ну, яны выжывалі, як маглі, і ў войску служылі, і ў паліцыі працавалі. Слухайце, нават у польскім сейме, акупацыя акупацыяй, але заўжды было больш за тузін этнічных беларусаў. Ну, пра што тут казаць? Значыцца, і вось камуністы, рыхтуючыся да, як яны кажуць, Вялікай Отечественнай вайны, да вайны з немцамі, яны пачалі зачыстку вось на гэтых тэрыторыях заходняй Беларусі. І было некалькі хваляў дэпартацый людзей у глыб Расіі, проста хапалі в одну ноч, цэлымі сем'ямі адпраўлялі все на лесапавалы, на вольныя пасяленні. У 40-м годзе вось так дэпартавалі больш за 140 000 чалавек. Потым была дэпартацыя 41-го года, 51-го года была дэпартацыя. Ну вось, гэтыя людзі у сваёй большасці, канешне, ўжо ў Беларусь не вярнуліся і ўвогуле загінулі.
І ўвогуле ў межах всіх сталінскіх рэпрэсій, нават паводле звестак лукашыстаў, ахвярамі сталі 600 тысяч чалавек, а рэалістычна это мільёны. Это жудасныя былі часы. Вось, калі ласка вам, дэпартацыя. Это было не так даўно. І вось мы маем новы план. 2,5 мільёнаў беларусаў яны гатовыя дэпартаваць. Каго? Важнае пытанне, каго яны будуць дэпартаваць у першую чаргу, вы будзеце здзіўленыя зараз. Тады ў 40-м годзе ў першую чаргу бралі былых вайскоўцаў, былых паліцыянтаў, былых леснікоў чамусьці і былых чыноўнікаў. У справах так і пісалі, сын лесніка. Все, это была прычына для дэпартацыі, ну, фармальная прычына, ну, так і пісалі. Каго будуць браць у гэты раз? Вы разумееце, тое ж самае і будзе. Людзей, якія маюць патэнцыйны доступ да зброі, былых вайскоўцаў, якія патэнцыйна будуць гатовыя да супраціву, таму што рана ці позна, а хутчэй за ўсё рана, на тэрыторыі Беларусі разгарыцца вайна, яны ж будуць далей савацца ва ўкраіну. Яны будуць спрабаваць адразаць па сувалкаўскім калідоры Балтыю, рыхтуюцца да нападу на Польшу, бачаць, што Еўропа, ў прынцыпе, саслабелая, што ў іх праблемы з вайскова-прамысловым комплексам. І рабіцца это будзе вельмі хутка, па той прычыне, што, даруйце, калі ласка, але захад, на захадзе вялікія праблемы. Яны не раскачваюцца, уікенды, кава-паузы. Яны чакаюць, што ой-ой-ой, у нас звесткі Пуцін хоча напасці праз 3-5 год. Не будзе Пуцін чакаць 3 год. Ён нападзе ў незручны для вас час прямо зараз. Прямо вось правядуць выбары ў Расіі, аб'явяць мабілізацыю і будуць рыхтавацца заходзіць у краіны Балтыі ў гібриднай форме, прамацваць усё і браць голымі рукамі, калі атрымаецца. Вот такая будзе сітуацыя. І ім патрэбна Беларусь, каб тут ніякіх ачагоў супраціву не ўзнікла. Таму што калі паляцяць ракеты ў адказ і зразумеюць людзі, што такое маскаль, яны ж беларусы ж партызаны, яны ж пойдуць у партызанскую барацьбу. Вот это людзі, якія сёння нават любяць Лукашэнку, кажуць, што вот ён гарант стабільнасці, мы готовы там за Лукашэнку. Все зразумеюць, што такое маскаль, будуць патэнцыйна ствараць партызанскія атрады, падраздзяленні і ваяваць супраць гэтага. Вось расейцы хочуць такую сітуацыю прадухіліць. Вось чаму яны рыхтуюць дэпартацыі. Ведаеце, у Беларусі склалася вельмі цікавая сітуацыя. Вось ёсць Лукашенка, які нібыта там цалкам васал Пуціна. Але Пуцін ведае, што ў незручны момант Лукашенка проста ўваткне яму нож у спіну. Як толькі шалі вагаў у вайне, вось, напрыклад, у вайне з Украінай, будуць схіляцца на бок Украіны, калі Расія пачне слабець, Лукашенка ж здрадзіцца таму Пуціну лёгка. Пуцін это ведае цудоўна, і таму яны скарысталіся момантам і стварылі новае спецпадраздзяленне ў Беларусі, якія маглі б прыглядаць за Лукашэнкам. Там жа ж усе сілы ў Расіі на фронт, вот вы сваі, вот давайте стварайце. Это вот это новое подразделение спецназа на базе внутренних войскаў. І якраз таки місія гэтага спецназа у момант, калі там Лукашенко пачне манеўраваць, і ён пачне манеўраваць, знішчыць Лукашенку. Што тычыцца манеўраў Лукашэнкі, слухайце, ну все ж разумныя людзі. У Польшы прайшлі выбары, так, вядуцца закулісныя перамовы з палякамі. Паглядзіце, мігранцкага крызісу няма, пра нешта дамаўляюцца, так. У публічнай прасторы гэтага нічога не з'яўляецца. Такой антылукашэнкаўскай рыторыкі ў польскіх СМІ мала. Штосьці там яны рыхтуюць, Лукашенка ў гульні застаецца. І вось тыя, што яму процідзейнічаюць, Вальфовіч, называюць такога экс-палкоўніка, экс-камандзіра Алмаза Зураева, што ён там вядзе актыўную дзейнасць па стварэнні гэтых прарасійскіх падраздзяленняў спецназаўскіх. Канешне, Мікалай Карпенкоў, яны, в прынцыпе, ў Беларусі кантралююць сітуацыю. Яны архітэктары рэпрэсій. Чаму гэтыя рэпрэсіі не спыняюцца? Ну, для таго, каб проста ёсць звесткі, што яны хочуць нейтралізаваць 10% беларусаў. Людзі, якія думаюць, якія гатовыя на дзеянні, настроеныя супраць Расіі, каб іх там знішчыць, перасаджаць, выштурхнуць з краіны і гэтак далей. Але Лукашенко застаецца ў гульні па-ранейшаму. Все-таки это дасведчаны палітык, там дасведчаны баец і все такое.
І ось Миколай Карпенкоў просіць у чарговы раз Азаронка: прыедзь, калі ласка, для мяне здымі хвалебны сюжэт, таму што шмат матэрыялаў СМІ, што я тут Лукашэнку збіраюся прыкончыць, могуць быць для мяне дрэнныя наступствы. Здымі, што вот Лукашенко наш бог і цар, і што мы рыхтуемся ў імя Беларусі, там, родзіны, отечества. Яны вот так, отечества, яны кажуць на маскальскі манер. І вось прыязджае Азаронак, і там в этом матэрыяле на кожную хвіліну з'яўляецца Лукашенко з аўтаматам каля рэзідэнцыі, кадры 20-го года. Наш бог, отец, наш царь. Ну, потым байцам этым патлумачаць, што это насамрэч вораг Расіі, яго трэба ліквідзіраваць, і на это спатрэбіцца лічаныя хвіліны. Другі наратыў іхны, што выступаюць гэтыя камандзіры карпенкоўскія, маладыя, ну, дарэчы, такія з выгляду прыстойныя хлопцы, я б сказаў, на жаль, якім прамылі галаву, што мы, конечно, надеемся, что не будет войны, но если придется, отдадим жизнь за наше отечество. Наши спадзяюцца, што не будзе вайны, але з нашыўкамі вагнераўскімі штурмавікі. Калі вот абарончая дактрына, сябры маі, ну, навошта штурмавікі? Это заваёўваць тэрыторыі, у тым ліку там, дзе вот жылыя забудовы, выгрызаць там па метру. Навошта штурмавікі ў беларускім войску? Все гэтыя крапавыя береты, все гэтыя вот амапы, собры, альфы, алмазы. Была кафедра ўнутраных войскаў у вайсковай акадэміі. Это што? Это все былі лахі? Ну, это дрэнная адукацыя, дрэнныя спецназаўцы. Ці ў чым справа? Крыварукія, жапарукія, ў чым сітуацыя, што трэба новае ствараць, разумееш, каб вагнераўцы вучылі. То бок это абсалютна вот это вот прарасейская сіла. І вот это, чым больш яны кажуць пра мір, яшчэ гавораць, што вот нейкія правакацыі Захада рыхтуюцца. Ну вы ж разумееце, ну якія правакацыі Захада? Ну вы назовіце мне, напишите ў каментары на пары, не забудьтеся подписаться на канал, дарэчы, каму это бяспечна. Напишите, калі ласка, якія правакацыі Захада. Нейкі там дрон один раз заляцеў. А вот мігранцкі крызіс, это всю правакацыю расейцы робяць і Лукашенко. Захад не падрыхтаваны, ім эта вайна не патрэбна, людзі тут не гатовы, бомбасховішчаў няма, ніякіх не будзе правакацый. Все правакацыі это маскалі. Яны зараз будуць чыніць правакацыі. Паўночны фронт з Украінай, да, то есть каб на мяжы разгарэўся пажар, каб украінцы ў цяжкія для сябе момант адцягнулі сюды значныя сілы. Значыцца, вось вам правакацыя адзін. Другая правакацыя — сунуцца ў раён Сувалкаўскага калідора, у гібриднай форме прамацаць сітуацыю, атрымаецца взяць, перарэзаць Балтыю по этому калідору не атрымаецца, там, ці на тэрыторыі Латвіі паспрыяць так званым рускім, да, вот, рускамоўным людзям. Такие вот провокации будут. И в этом хочут задзейнічаць вот это новое подраздзяленне ўнутраных войскаў. То бок, першае, прыгледзець за Лукашэнкам, пачне манеўраваць, яго прыкончыць. Другое, далучыцца, значыцца, да вот этих вот расійскіх правакацый, так, у гібриднай форме, Украіна там, вылазкі ў Польшу, магчыма, што там яны рыхтуюць, у Літву, Латвію. І трэці важны момант, калі пачнуцца дэпартацыі, пра якія я вам расказаў. Увогуле складзецца такая сітуацыя, што нават тыя міліцыянеры, вайскоўцы, якія там абагаўлялі Пуціна, Лукашэнку, яны зразумеюць, што такое маскаль, якія іхныя намеры, што это фашысты 21 стагоддзя, нацысты 21 стагоддзя. Мы іх называем сёння все рашыстамі. Все беларусы это зразумеюць. І вось у гэты момант, калі гэтыя леснікі, МНСаўцы, міліцыянеры, вайскоўцы паспрабуюць падняць паўстанне, каб вот это зладжанае падраздзяленне спецназа, у якіх сапраўды найноўшая тэхніка, матывацыя, і яны такім кулаком адным змогуць біць там у правільныя кропкі, каб яны маглі вот гэты бунт, у тым ліку ўзброены, каб яны маглі это все спыніць, вось іхная функцыя. Но нічога не атрымаецца. Я думаю, што не будзе гэтых дэпартацый, не дойдзе да гэтага. Просто гэтага не выйдзе. І таму што ўжо і прэм'ер Галоўченка пасля паездкі ў Башкартастан, я думаю, робіць пэўныя высновы, не глупы чалавек. І я думаю, і вайскоўцы, мы не маем інфармацыі, но, як сказаў Зянон Пазняк, пажар на тарфяніку ідзе, і
Ведаеце, як было тады от, падчас крывавага патопу, самі здалі горад Магілёў маскалям. І пад акупацыяй, здаецца, 7 год быў Магілёў, і зразумелі, што такое маскаль, што это чужыя проста людзі для нас, чужая цывілізацыя, і зняважліва да нас ставяцца. Паднялі бунт у Магілёве з крыкамі «Пара», таму наш канал называецца «Пара». І, значыцца, выразалі весь маскоўскі гарнізон. Я спадзяюся, і на гэты раз будзе падобным чынам, но для гэтага патрэбныя будуць дзеянні. А все беларусы павінны быць гатовыя да рызыкаў, якія я апісваю, таму што это абсалютна рэалістычны, падрыхтаваны план расейцаў. Калі не дзейнічаць, Беларусь можа чакаць вялікая катастрофа, але мудры беларускі народ выкруціцца з гэтай сітуацыі і пераасэнсуе ўвогуле каштоўнасці, як трэба ставіцца да свайго нацыянальнага і што для нас ёсць маскаль.